даровала нам збавление. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Вітаю всіх вас, дорогі брати і сестри, на гэтай нядзельнай святой імшы, падчас якой мы святкуем урачыстасць, калі Jesús Христос, які цярпеў, які быў прыбіты да крыжа, уваскрос. Гэта вялікая праўда нашай веры, якая надае нам сэнс, дае надзею на тое, што смерць не мае над намі ўжо ўлады, што Христос, памёршы на крыжы, перамог смерць, перамог злога духа, каб даць нам жыццё вечнае. І таму, дарагія, будзем старацца жыць гэтай праўдай, будзем старацца гэтую праўду абвяшчаць ва ўсім свеце, каб сапраўды ісці дарогай да святасці. Пасхальныя таямніцы і дзеянне жывога Бога – гэта самае галоўнае ў нашай веры. Хрысціянства – гэта не збор законаў ці нормаў, але адносіны з жывым Богам, які дзейнічае ў нашым штодзённым жыцці. Дапамога у гэтых адносінах з'яўляецца святая імша, бо тут Христос аддае за нас сябе. Ён чакае кожнага на гэтай таямнічай сустрэчы. Будзьма цаніць кожны момант спаткання з Христом у Эўхарыстыі, размаўляючы з ім пра нашыя справы, радасці, турботы і праблемы. У ім наша надзея і сіла. Сёння Jesús перамог смерць і, як добры пастыр, ідзе шукаць кожнага з нас. Падчас гэтай святой імшы я буду маліцца за памерлых, сям'і Зіневіч, Эмілію, Марыю, Ромуальда, Юзефа, Валерьяна, Александра, Валерьяну, Браніслава і Станіслава. Буду прасіць міласэрнага Айца, каб прыняў іх у Божае валадарства. Перапросім Бога за нашы грахі, каб мы годна маглі ўдзельнічаць у найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на земле супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе,
Деля великой хвалы Твоей, Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне Единородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Яки береш на себе грехи свету, прими моление нашее. Яки сядешь праворушайца, змилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты наивысший, Иисус Христе, с Духом Святым, у хвале Бога Отца. Амин. Молимся. Боже, Ты у сённяшний день праз Твайго единородного Сына перамог смерть и отчинил нам браму ў вечнасць. Учини, просим, каб святкуючи урачистасць мертвых паўстання Пана, мы были адноўленыя Святым Духом и воскресли до нового жыцця ў святле вечным праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Тобою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе веки вечныя. Амен. Чытанне кнігі дзеяў апосталаў. У тыя дні Пётр адкрыў вусны свае і сказаў: «Вы ведаеце, што адбывалася па ўсёй Юдэі, пачынаючы ад Галілеі, пасля хросту, абвешчанага Янам. Як Бог намасціў Духам Святым і моцай Езуса з Назарэту, які хадзіў, робячы дабро і аздараўляючы ўсіх, апанаваных д'яблам, бо з ім быў Бог. І мы сведкі ўсяго, што Ён зрабіў у краіне юдэйскай і ў Єрусаліме. Яго забілі, павесіўшы яго на дрэве. Бог уваскрасіў яго на трэці дзень і дазволіў яму аб'явіцца не ўсяму народу, але нам, сведкам, выбраным спярша Бога, якія елі і пілі з ім пасля ўваскрасення яго з мёртвых. Наказаў нам абвяшчаць народу і сведчыць, што ён прызначаны Богам суддзя жывых і памерлых. Пра яго ўсе прарокі сведчаць, што кожны, хто верыць у яго, атрымае дараванне грахоў праз імя ягонае». Гэта Слова Божае. Гэты день радостный, будем веселиться. У гэты день радостный, будем веселиться. Хвалите Пана, бо Ён добры, бо навеки милосердность ягоная. Няхай скажа Израиль, навеки милосердность ягоная. У гэты день радостный, будем веселиться. Правица Пана взнялася высоко, правица Пана проявила силу. Не помру, але жить буду и обвящать справы Пана. У гэты день радостный, будем веселиться. Камень откинутый будовниками стал головою в угла. Пан учинил гэта
і дзіўная но ў вачах нашых. У гэты дзень радасны будзем весяліцца. Читание послания святого апостола Павла до Коринтянов. Браты, ці ж не ведаеце, што малая закваска квасіць усё цеста, дык ачысціце старую закваску, каб быць вам новым цестам, бо вы прэсныя, таму што Пасха нашая, Христус, ахвяраваны за нас. Таму будзем святкаваць не ў старой заквасцы зла і подступу, але ў прэсным хлебе, чысціні і праўды. Это Слово Божие. Радостное свято, пасхальная хвяры, верные приносят прославлення дары. Откупил овечек Христос наш безвинный, по одному зайцом нас змыл грехи провины. Убяй великим смерть життя сустрела, хоть помер усё ж ён володарить смело. Откажи, Мария, что бачила в дороге, у воскрес живий ён, годі быть тревоги. Гэтаму анёлы сведками там стали, толькі полотно ды вопратки ляжали. У воскрес ужо Христос, Бог мой і надея, месцам жа спаткання будзе Галілея. Сапраўды воскрес ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будь жа літасцівы. Алелюя, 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 алелюя. Пасха нашая, Христос, ахвяраваны за нас, таму будем святкаваць у Пану. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вами І з Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У першы дзень тыдня Марыя Магдалена выйшла да магілы раніцай, калі было яшчэ цёмна, і ўбачыла, што камень адсунуты ад магілы. І пабегла, і прыбыла да Сымона Пятра і да другога вучня, якога любіў Езус, і сказала ім: «Забралі Пана з магілы і не ведаем, дзе паклалі яго». Тады выйшаў Пётр і другі вучань і пайшлі да магілы. Пабеглі абодва разам, і другі вучань пабег наперадзе хутчэй за Пятра. І прыбыў да магілы першы. Заглянуўшы, убачыў, што ляжаць палотны, аднак не ўвайшоў. Тады прыйшоў за ім Сымон Пётр і ўвайшоў у магілу, і ўбачыў палотны, якія там ляжалі, і хусту, якая была на галаве ягонай. Не з палотнамі яна ляжала, а асобна, скручаная на іншым месцы. Тады ўвайшоў і той другі вучань, што прыбег першы да магілы, і ўбачыў і паверыў.
бо яны яшчэ не ведалі Пісання, што трэба было яму уваскрэснуць з мёртвых. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Присядьте, дорогие браты и сестры. Христос уваскрос. Дорогие, гэтая праўда гучыць у паўсюдным касцёле сёння, абвяшчаючы тое, што Езус Христос, які памёр на крыжы, якога пахавалі, Ён жывы, Ён уваскрос. Ён не ляжыць у магіле, што Ён прыйшоў, каб нам дапамагчы, даць нам жыццё вечнае. І, дарагія, гэтая радасць, гэтая праўда дадае нам надзеі, дадае нам сіл, дадае нам веры, што мы, веруючы ў гэтую праўду, можам атрымаць жыццё вечнае. Толькі, дарагія, заўсёды паўстае пытанне, чаму я весялюся менавіта сёння? Чаму я шчаслівы? Чаму сёння я буду ў сваіх дамах празнаваць, весяліцца? Дзеля чаго? Ці таму, што скончыўся пост, не трэба пасціцца, не трэба штосьці больш вымагаць ад сябе. Ці што можна ўжо хадзіць на дыскатэкі, можа весяліцца, устраиваць празднікі. А можа я весялюся ад таго, што сапраўды Бог жывы, што тое, што Ён казаў, аб чым навучаў, гэта праўда. Бо калі б гэта не было праўдай, калі б Христос не ўваскрос, то наша вера была марнай. І ўсё тое, што Езус казаў, было бы марным, бо Езус казаў аб чымсьці найвышшым, недасяжным для чалавека. І таму мы, разумеючы гэты момант, што гэта добры момант, што мы можам зрабіцца лепшымі, але не ў нашых сілах. І мы бы кінулі бы ўсё гэта. Але Езус уваскрос, каб даць нам магчымасць і адкрыць нам брамы неба. І ягонаму воскрешэнню, яго воскрешэнне пацвярджаецца гэта пусты гроб, у якім пахавалі яго, што яго там няма. Гэта бачым у сцэне, калі Марыя Магдалена прыходзіць да гроба, каб яшчэ раз пабыць блізка. Блізка, можа, гэтага цела, якое пахавалі тут. Каб яшчэ памаліцца, каб яшчэ пабрыць. Тое самае, дарагія, адбываецца і ў нашым жыцці, калі мы хаваем нашых блізкіх памерлых. Мы таксама прыязджаем на кладбішча пасля пахавання, каб яшчэ трохі пабыць, каб яшчэ, можа, адчуць гэтую прысутнасць гэтага чалавека ў сваім жыцці. Але паглядзіце, што бачыць Марыя Магдалена. Яна бачыць, што камень адсунуты і гроб пусты, што там яго няма. І яна з гэтым хутка ідзе да апосталаў, да вучняў Езуса. І кажа ім, гроб пусты, не ведаем, куды паклалі цела Езуса. І тут іншыя сведкі гэтага гробу пустога, гэта Пётр і другі вучань, якога любіў Езус. І яны таксама прыбегаюць, яны не ідуць, яны бягуць да гэтага гробу, каб убачыць гэтую праўду. Хоць, як Святое Пісанне кажа, яны яшчэ не разумелі, не ведалі, што Езусу Христу трэба ўваскрэснуць. Але Езус ім ужо казаў раней. Езус абвяшчаў ім ужо раней гэтую праўду, але, як кажа Святое Пісанне, у той момант, калі Ён аб гэтым казаў, яны яшчэ не разумелі.
не разумелі, чаму ён павінен быў страдаць, чаму ён павінен быў памерці на крыжы, і не разумелі моманту воскрешэння. Толькі пасля зразумелі, якой цаной яны збаўлены, таксама якой цаной мы з вамі збаўлены. І, дарагія, паглядзіце, як Марыя Магдалена, як Пётр і гэты другі вучань з'яўляюцца сведкамі з мёртвых паўстання, пустога гробу, так сёння і мы з вамі. Мы з вамі таксама з'яўляемся гэтымі сведкамі. Мы таксама можам падысці да гэтага гроба і ўбачыць, што яго там няма. І выходзячы з гэтага касцёла, кажучы гэтыя простыя словы, але гэтыя словы адлюстроўваюць вельмі вялікі сэнс, што Христос уваскрос. Даверся Яму. Ідучы і кажучы гэта людзям, хоць, можа, яны цяпер не разумеюць, хоць могуць адкідваць гэтую праўду, але прыйдзе час, калі яны зразумеюць таму, што вы сказалі, таму, што вы сталі гэтымі сведкамі, таму, што праз вас Бог паказвае, якой цаной былі збаўленыя людзі. І, дарагія, мы павінны дзякаваць у гэты дзень Богу за гэты вялікі дар нашага збаўлення, што для нас, веруючых людзей, смерць не мае ўлады, што смерць была паканана на гэтым дрэве крыжа самім Богам, Езусам Христом. І таму для нас, веруючых, калі мы верым у тое, што Езус Христос з мёртвых паўстаў, то пасля нашай смерці, калі мы адыдзём, мы таксама з мёртвых паўстанем. Аб гэтым кажа нам Святое Пісанне. Хто будзе верыць у Езуса Христа, той будзе мець жыццё вечнае. Хто будзе верыць у тое, што Ён з мёртвых паўстаў, той атрымае гэты дар жыцця, дар бачанням Бога тварам у твар. Толькі, дарагія, мы павінны ў гэта паверыць. І сёння трэба сапраўды паставіць перад сабою гэтае пытанне. Ці я веру ў гэтую праўду? Ці я сапраўды веру ў тое, што Ісус Христос уваскрос? Ці адкрыў яшчэ гэтую праўду, ці яшчэ не? Бо калі ў гэта не веру, то я буду хадзіць у касцёл, буду прынимаць сакраменты, але пакуль не паверу, не атрымаю жыцця вечнага. Бо моя вера будзе марнай на ўсё гэта. Дарагія, і такім таксама доказам таго, што Езуса не ўкралі з гэтага гробу, што Ён уваскрос, з'яўляецца гэтая адзежды, палотны і хустка, якая ляжала звернутая. Дарагія, калі мы так лагічна падыдзем да гэтага, калі б забіралі бы цела Езуса Христа, ніхто б не думаў сапраўды зварачваць гэтую хустку, якая была на твары Езуса Христа. Ніхто б яе не сабіраў. Яе б, напэўна, адкінулі. І адзін з такіх момантаў, што Езус Христос уваскрос. Таму, дарагія, сёння, у гэты дзень, у гэтую нядзелю, у васкрасення Пана, паверым у гэтую праўду, даверымся Яму і будзем жыць так, як Ён нас вучыць. Бо калі мы пойдзем за Ім, мы дойдзем да канца, дойдзем да гэтага парога неба і пераступім яго, каб сапраўды быць шчаслівымі, каб сапраўды быць там, дзе чакае нас жывы і праўдзівы Бог. Амен. Вызнаем нашу веру.
Верую у адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і у адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. У святы дзень з мёртвых паўстання Езуса Хрыста, нашага Пана, з радасцю ўзнясём да ўсемагутнага Бога свае малітвы. Молімся за святы касцёл, каб абвяшчаў свету з мёртвых паўстання Хрыста і быў сведкам яго перамогі над смерцю. Цябе просім. Молімся за святога Айца Льва XIV, біскупаў і святароў, д'яканаў, каб у цяжкія хвіліны жыцця яны неслі вернікам радасць мёртвых паўстання. Цябе просім. Молімся за ўсіх, хто ў велікодную ноч прыняў сакрамент хросту, каб заўсёды былі верныя пакліканню да хрысціянскага жыцця. Цябе просім. Молімся за людзей самотных, адзінокіх, пакінутых і хворых, каб ласка адкуплення умацавала іхнія сілы і надзею на з мёртвых паўстанне. Цябе просім. Молімся за нашых памерлых з нашых сем'яў, з нашай парафіі, асабліва за памерлых сям'і Зіневіч, Эмілію, Марыю, Ромуальда, Юзефа, Валерію, Александра, Валерія, Браніслава, Станіслава, каб міласэрны Айцец прыняў іх у Божае валадарства. Цябе просім. Молімся за нашу еўхарыстычную супольнасць, каб удзел у велікодных таямніцах Хрыста аднавіў нашу свядомасць прыналежнасці да Касцёла. Цябе просім. Божа наш добры Ойча, у сённяшнюю ноч Ты уваскрасіў з памерлых свайго Сына, дазволь нам, сваім дзецям, праз удзел у таямніцы адкуплення дасягнуць ласкі з мёртвых паўстання. Амен. Аллилуйя, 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 аллилуйя. День повний радості настав, Сьогодні Пан Христос з гробу встав, з мертвих повстання приклад дав. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Радуемся, живе наш Пан, за наши вины выкуп дан,
скончыўся ўжо няволі стан. Алелюя, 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 алелюя. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прими ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Милосердный Боже, наполненные великодною радостью, мы складаем Тебе ахвяру, праз якую Твой Костел одраджается до нового життя и отрымливая дивосный посилок праз Христа Пана нашего. Амен. Пан с вами. И с Духом Твоим. У гору серце. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва у гэты дзень больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста. А хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемогутны, небо и земля, полная хвалы Твоей. Госанна на вершинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана. Госанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Твоё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святога Ты ўсё ожыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму у еднасці з усім Касцёлам у найсвяцейшы дзень з мёртвых паўстання Пана нашага Езуса Христа праз Яго пакорна молім Цябе, Пане. Асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благословил, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць».
Это великая таямница веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыща в хвале. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае воскресенне і небашэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякою складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, наполненные Духом Яго Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Няхай Он Сам учинит нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли атрымаць спадчыну з выбраннікамі Твоими, найперш Найсвятейшай Паннай, Богородицей Марыяй, со святым Юзефом яе обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и всеми святыми, праз заступніцтва якіх мы спадзяёмся на Твою нястомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будзь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугою Тваім папам Львом, біскупам нашым Владзімірам, з усімі біскупамі, усім духовенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивы да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. О добры Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй дышоў з гэтага свету. Міласціва прымі у валадарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Хрыста, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойче всемогутны, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, и ими з'являемся, тому осмеливаемся казать: Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего штоденного дай нам сёння, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокой дні наші, да поможи нам у милосердності Твоей, каб ми були завсюди вольні від греху і заховані від усілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і прийстя збавці нашого Єсуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою.
Баранку Боже, які бяреш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Баранку Боже, які бяреш на сябе грахі свету, змілуйся над нами. Баранку Боже, які бяреш на сябе грахі свету, одари нас супокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа. Иисус, Збавца, воскрес, Аллилуйя. Мир и радость Он принес, Аллилуйя. И Он у славе и красе, Аллилуйя. На землі спявайте все, Аллилуйя. Ён у славе и красе, Аллилуйя. На землі спявайте все, Аллилуйя. Божую з'явив любов, Аллилуйя. У найбольшим із боев, Аллилуйя. Смерть и владу Он скрышил, Аллилуйя. Рай небесный нам открыл, Аллилуйя. Смерть и владу Он скрышил, Аллилуйя. Рай небесный нам открыл, Аллилуйя. Смертью смерть Он завоевал, Аллилуйя. Моцу пекла одобрал, Аллилуйя. Христос научает жить, Аллилуйя. Смерть земная не страшить, Аллилуйя. Христос научает жить, Аллилуйя. Смерть земная не страшить, Аллилуйя. Шлях открылся нам промы, Аллилуйя. Там, где Христос, будем мы, Аллилуйя. Кто с Христом тут на земле, Аллилуйя. Будет им на вышине, Аллилуйя. Молімся. Боже, ахоўвай заўсёды касцёл Твой сваёй айцоўскай апекай, каб адноўлены пасхальнымі сакраментамі Ён дасягнуў хвалы з мёртвых паўстання праз Хрыста Пана нашага. Амен.
Урачыстасць мёртвых паўстання Пана, якую сёння перажываем, будзем святкаваць праз 8 дзён. Стараемся карыстацца ў гэтыя дні з дароў нашага адкуплення, прыступаючы да святой камуніі і жывучы ў стане ласкі Божай. Заўтра, 6 красавіка, велікодны панядзелак. Парадак святых імшаў звычайны, як у кожны дзень. У аўторак, 7 красавіка, а гадзіне 17:30 адбудзецца імша ў інтэнцыі аб абароне жыцця ненароджаных. У пятніцу, 10 красавіка, дарагія браты і сёстры, няма абавязку ўстрымання ад мясных страў. Таму ў пятніцу можна есці мяса. Бо гэта прыпадае ў актаве, а ў актаве пост не абавязвае. У заканчэнні актавы з мартвых-стання Пана будзе ўрачыстасць Божай міласэрнасці, якая адбудзецца ў наступную нядзелю 12 красавіка. Адэрацыя Найсвяцейшага сакраменту на гэтым тыдні не будзе аж да суботы. А ў суботу, 11 красавіка, запрашаем на адэрацыю Найсвяцейшага сакрамента, якая распачнецца ад 20 гадзіне і будзе да 24. На заканчэнне адэрацыі апоўначы будзе святая імша. Шчыра ўсіх запрашаем. Сёлета сакрамент бежмавання ў нашай парафіі плануецца 18 мая. Запрашаем усіх старэйшых, якія яшчэ не атрымалі гэтага сакраменту, запісацца ў канцыляры. Сустрэча адбудзецца ў сераду 15 красавіка пасля вячэрняй імшы. Таму, дарагія, хто не прыступіў са старэйшых да сакраменту бежмавання, можа гэта учыніць. Толькі старэйшыя, не моладзь до 20 гадоў. Яны павінны хадзіць на катэхезу. Гэта павінна так быць. А тыя, хто прыступіў ужо да гэтага сакраменту, нанава прыступаць не трэба. Бо ў адной парафіі была такая жанчына, бабушка, якая доўгі час, год у год, прыступала да сакраменту бежмавання. Пакуль ёй не растлумачылі, што гэты сакрамент прымаецца толькі раз у жыцці. Сёння пры выхадзе з касцёла ёсць магчымасць набыць новы нумар газеты «Слова жыцця». Таксама паслухайце віншаванне біскупа Владзіміра Гуляя да вернікаў Гродзенскай дыяцэзіі. Умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі. Хрыстус уваскрос, сапраўды уваскрос. Сёння звяртаюся да кожнага з вас з гэтым традыцыйным прывітаннем, якое выражае сутнасць хрысціянскай веры. Для нас, хрысціян, няма важнейшай праўды, чым тая, што Хрыстус уваскрос. Няхай больш урачыстага спеву, чым велікодная Аллелуя. Няма больш радаснага відовішча, чым пустая магіла нашага збаўцы. Калі Хрыстус не ўваскрос, то марная і прапаведванне нашае, і вера нашая марная. Піша святы апостол Павел. Калі б Хрыстус не ўваскрос, яго Евангелія было б нічым большым, чым толькі марай пра лепшы свет, і больш высакароднага чалавека марай прыгожай і ўзнёслай і адначасова сумнай, бо немагчымай для выканання. Езус Хрыстус быў бы постаццю трагічнай, вестуном і абаронцам высокіх ідэалаў, які загінуў у барацьбе жорсткай рэчаіснасцю гэтага свету. Дзякуючы уваскрасенню Езуса Хрыста, мы можам убачыць у поўным зянні праўду і моц яго добрай навіны. Хоць наша штодзённасць напоўненая цяжкасцямі, сумам і трывогамі, у святле пасхальнай таямніцы мы верым, што поўная і канчатковая перамога належыць справядлівасці і праўдзе, любові і міру, дабру
і прыгажосці. І нават апошні, найвялікшы наш вораг, які з'яўляецца смерць, аказваецца бяссільным раз і назаўсёды пераможаным тым, хто дае жыццё. Дарагія браты і сёстры, з нагоды свята Воскресення Пана выказваю вам самае сардэчнае віншаванне. Няхай святкаванне велікодных урачыстасцяў стане для нас асабістай сустрэчай з Езусам Христом, Панам і Адкупіцелем, які вядзе сваіх вернікаў зямнымі шляхамі да паўнаты шчасця ў нябеснай айчыне. Няхай блізкасць Христа і моц яго ласкі ўжо цяпер дазволяць кожнаму з нас спазнаць радасць новага пасхальнага жыцця. Няхай кожны дзень нашай зямной пілігрымкі будзе напоўнены надзеяй і аптымізмам, будзе шчодрым на ўчынкі любові і дабрыні, натхняе да бескарыслівага служэння і аддання сябе дзеля бліжніх. Будзем абвяшчаць усяму свету, што Христус уваскрос, не толькі словамі, але праўдай нашага жыцця. Яднаюся з вамі, дарагія вернікі нашай дыяцэзіі, у радасным святкаванні Христовай перамогі. Памятаю пра вас у малітвах і пакорна прашу аб малітве за мяне, радасных велікодных святаў, ваш біскуп Уладзімір. Таксама да гэтых віншаванняў далучаемся і мы, святары, на чэле з ксяндзом пробашчам Янам, і жадаем вам, каб сапраўды гэтая праўда аб змёртвым паўстанні Хрыста жыла ў вашых сэрцах. Каб вы жылі гэтай праўдай, а яна напаўняла вас радасцю, хоць нават у гэтыя цяжкія хвіліны жыцця, якія часта мы перажываем. Каб сапраўды ісці дарогай да святасці. А найсвяцейшая Панна Марыя, нашая Маці, няхай захоўвае вас пад сваёй апекай, атуляючы і дапамагаючы вам ісці гэтай дарогай да святасці. Бо яна найдасканальшы прыклад, як ісці за Христом, як яму давяраць і быць разам з ім. І таму цяпер даручым нашыя сем'і, нашых дзяцей, моладзь, нашу парафію, нашу краіну, усіх людзей, нашай нябеснай Маці. Маці Божая кангрэгацкая, пакорна дзякуем Табе за тое, што Ты шчодра адорвала ласкай і дабрадзействам слухаў сваіх, якія ўсхвалялі Цябе ў гэтым абразе. Мы, слугі Твае, пакорна просім, каб і цяпер Ты не забывалася пра нас. Малі за нас свайго Сына, каб захаваў нас ад граху і давёў да вечнага збаўлення. Апякуй наш край і верны Табе люд. Благаславі сем'ям і захавай іх у любові, супакою і адзінстве. О, Марыя, ахіні апекай нашую моладзь, не дазволюй сысці з дарогі праўды, але захавай у веры і цнатлівасці. О, ласкавая, о, літасцівая, о, салодкая Панна Марыя. Пан з вами и с Духом Твоим. Няхай благословить вас Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите в супокое Христа. Аллилуйя. Аллилуйя. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя. Аллилуйя. Б'ють звани, битцям śpiewaють, всім народам обвящають, що воскрес Христос.